Тое, што форум маладых вучоных адбыўся менавіта ў Пінску, цалкам прадказальная падзея. Сёлета горад над Пінай атрымаў статус маладзёжнай сталіцы краіны. У планах на год цэлы шэраг сустрэч з актыўнай і перспектыўнай моладзю. Я приехала на форум, чтобы поучаствовать в создании Совета молодых ученых при Министерстве образования, встретиться с министром, обсудить важные проблемы для молодежи в вузах. И также мы участвуем в профориентационных мероприятиях со школьниками. Расскажем тоже про то, как занимаемся наукой, ну и представим наши вузы. Асноўная пляцоўка для правядзення знакавых для маладзёжнай сталіцы падзей стане Палескі дзяржуніверсітэт. Менавіта ў самы малады ВНУ краіны сёння прыехалі прадстаўнікі Міністэрства адукацыі Беларусі на чале з кіраўніком ведомства Ігорам Карпенка. Пытанні, якія абмеркавалі чыноўнікі разам з маладымі вучонымі, тычыліся падрыхтоўкі кадраў, іх стымуляцыі і дапамозе ў паспяховай рэалізацыі. В конце прошлого года увеличились стипендии аспирантам почти в 2 раза. Они сейчас достигают свыше 400 рублей. В том числе Министерство образования выделяет гранты молодым ученым, студентам, аспирантам, магистрантам на выполнение их диссертационных исследований и исследований, которые проводятся в студенческих научно-исследовательских работах. В этом году выделено 500 тысяч рублей на 133 гранта. Тое, што прапановы Савета маладых вучоных могуць і нават павінны ўдзельнічаць на прыняцці важных кіраўніцкіх рашэнняў, у час сённяшняй сустрэчы не раз падкрэсліваў Ігор Карпенка. Ад маладой інтэлектуальнай эліты сёння чакаюць не проста новых адкрыццяў у тэорыі, а і практычных вынаходніцкіх рашэнняў. Асабліва актуальныя і цікавыя могуць разлічваць на дзяржаўную фінансавую падтрымку. В настоящее время для стимулирования науки существует достаточно большой спектр мероприятий. В частности, это и существуют различные гранты, которые позволяют профинансировать различные научные проекты. Что касается дальнейшего, так скажем так, карьерного роста в научной сфере, здесь есть различные варианты, в частности, дальнейшее продолжение обучения в магистратуре за счет бюджетных средств, затем в аспирантуре, ну и более такой высокий уровень – это докторантура. И в последние годы очень сильно значительно повысилась стипендия аспирантам и докторантам. Не кожны універсітэт можа сёння прапанаваць сваім навукоўцам неабходную для новых і перспектыўных адкрыццяў базу. Разумеюць гэта і ў міністэрстве, таму яшчэ адным важным паведамленнем ад міністра адукацыі стала інфармацыя аб падпісанні пагаднення з Сусветным банкам развіцця. Згодна з ім выдаткаваная ў 15 мільёнаў еўра сума, якая пойдзе на развіццё універсітэцкай інфраструктуры Беларусі. Што тычыцца Брэшчыны і канкрэтна Палеся, то сёння цэнтрам мясцовай навуковай дзейнасці і развіцця па-ранейшаму лічыцца менавіта Палескі універсітэт. Сёння тут вядуцца распрацоўкі адразу па некалькіх напрамках. Гэта сельская гаспадарка, медыцына і здаровы лад жыцця, біятэхналогіі. Тацяна Будгусаім, Кацярына Страха, Александр Дьяченко, тэлерадыёкампанія «Брэст».